Хлопчыкі і дзяўчынкі ад 6 до 17 гадоў, заезды машын на базе штучнага інтэлекту, робарэйс, роботатэхніка, прататыпаванне, кеглярынг і легу-веду. Усе гэтыя дысцыпліны ўвайшлі ў конкурсную праграму. Сярод удзельнікаў прадстаўнікі Брэсцкай, Гродненскай, Віцебскай абласцей і Адэсы. Галоўная мэта фэста – развіць у школьнікаў цікавасць да прыкладных навуковых дысцыплін. Задача технопарка – сформировать у детей на базе игрового какого-то момента желание учить математику, желание учить физику, желание учить ту же самую информатику, потому что для них это игровой момент. Но из игрового момента вырастают более серьезные вещи. Сейчас самой важной проблемой является площадка, либо технология, либо оборудование. Самой главной проблемой является персонал, то есть люди, которые бы работали с детками. Зараз разглядаецца ідэя стварэння ў Брэсце дзіцячага тэхнапарка. Хлопчыкі і дзяўчынкі змогуць вывучаць азы IT, роботатэхнікі, нейрапсіхалогіі і біятэхналогій. Таксама плануецца стварыць музей па прыкладу музея навукі «Капернік» у Варшаве.